Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Так вітаюць хрысціяне адзін аднаго на Вялікдзень. Хацелася б павіншаваць вас, шаноўныя сябры, браты і сёстры, з гэтым цудоўным святам, святам, якое прыносіць радасць, надзею, святам, якое дае перспектыву. Сёння трошкі пагаворым пра тое, як святкавалі Вялікдзень у пачатку 20-го стагоддзя тыя людзі, якія стваралі беларускую культуру. Адзначым адразу, што ад самага пачатку 20-го стагоддзя было такое выданне, як Велікодная пісанка. Велікодная пісанка – гэта зборнік артыкулаў, зборнік нарысаў, вершаў, якія публікавала беларуская інтэлігенцыя нашаніўскай пары, як тады казалі. Выйшла шэраг гэтых зборнікаў, і ў гэтых зборніках асэнсоўваўся гістарычны лёс беларускага народу, асэнсоўвалася тое, што адбывалася ў нашай гісторыі і што адбывалася ў той час, калі ствараўся гэты зборнік. Выходзілі два такія зборнікі на каляды на Раство і на Вялікдзень на Пасху. І такім чынам казаць пра беларускую культуру, новую беларускую культуру, як пра культуру хрысціянскую, цалкам выпадае. Чаму? Таму што гэты лозунг «Христос уваскрос» ён сімвалізаваў адраджэнне Беларусі. Напрыклад, Сергей Палуян, ён вядомы наш крытык, адзін з такіх паплечнікаў Янкі Купалы, які трагічна загінуў у маладосці. Яму было прысвечана шэраг твораў, у тым ліку Янка Купала прысвяціў яму паэму «Курган». Вось Сергей Палуян, ён пісаў у самым пачатку 20-го стагоддзя, гэта 1907-1908 год, напісаў такі нарыс з назвай «Христос уваскрос». Якраз вось Сергей Палуян пісаў, што цягам гадоў, цягам стагоддзяў чуюцца словы ў Беларусі «Христос уваскрос». І ён заклікаў сваіх чытачоў услухацца ў іх. Што значыць гэтыя словы? Гэта значыць словы, што Сын Божы, ён быў мучаны, ён быў на крыжы, ён памёр, і здавалася, знікла ўсякая надзея. Але ён уваскрос. І гэта ўваскрасенне, яно дало надзею усім тым, хто не пакінуў веру, усім тым, хто не пакінуў пільнавацца Слова Божага, і гэтак жа з Беларуссю. На працягу многіх стагоддзяў Беларусь была без сваёй дзяржавы, без сваёй культуры, без сваёй мовы. Але вось менавіта ўваскрасенне Ісуса Хрыста яно сведчыць пра тое, што як бы не здзекаваліся над беларускай культурай у розныя часы, і чужыя, і свае, як бы беларускі народ не білі, як бы з яго не кпілі, гэта я цытую, але ўсё адно у канцы ён уваскрэсне, таму што уваскрасае ўсё тое, што добрае. А беларускае нацыянальнае адраджэнне – гэта добрая з'ява. І таму Сергей Палуян, ён быў такім аптымістам, ён казаў, што, канешне, безумоўна, паколькі Христос уваскрос, уваскрэсне і Беларусь. Ён быў далёка не адзіны вось у такой думцы, што з уваскрасеннем Ісуса Хрыста звязана непасрэдна і ўваскрасенне народаў. Гэтаксама пра свята ўваскрасення пісаў і Змітрок Бядуля ў 1918 годзе. Ён пісаў, што здавалася б, што жыццё Беларусі яно ўжо заціхла. Вось як ён піша: больш за 300 год панавала над ёй, над Беларуссю, смяротная ціша. І ворагі нашыя наперабой цвярдзілі, што Белая Русь памёрла і не ўваскрэсне ніколі. Але жыватворны дух адвечнага жыцця завітаў і над ёю, і Беларусь уваскрэсла. Вось ён вітаў на гэта ўваскрасенне Беларусі і казаў, што ўжо ў 1918 годзе наша краіна стала на цвёрды грунт незалежнасці. А свой твор ён таксама назваў «Христос уваскрос». Вось гэтымі словамі, якімі вітаюць адзін аднаго хрысціяне, беларускія хрысціяне, у добрыя часы і ў кепскія. І вось гэта ўваскрасенне Ісуса Хрыста для яго было вялікай надзеяй на тое, што Беларусь уваскрэсне, Беларусь адродзіцца. Таксама хочу сказаць пра аднаго з нашых забытых паэтаў, які нарадзіўся ў Капылі і які ў 1911 годзе напісаў
верш з той же самай назвай «Христос уваскрос». Гэта паэт Хведар Чарнышевіч. Хведар Чарнышевіч, ён быў чалавекам, які напісаў шэраг вершаў, які пераклаў паэму Тараса Шаўчэнка «Кацярына», які быў блізкім сябрам з Янкам Купалам. Аднак у пачатку Першай светнай вайны ягоныя сляды губляюцца. Здаецца, пераязджае з Беларусі ў Петраград, і ў віхуры ваенных і рэвалюцыйных падзеяў ягоны лёс становіцца невядомым. Аднак ён пакінуў пасля сябе шматлікую паэтычную спадчыну. Канешне, ягоны верш «Христос уваскрос», ён так вельмі моцна натхняе кожнага чалавека, які чытае гэты вершы, і дазволю сабе працытаваць некалькі радкоў з гэтага верша. «Христос уваскрос, шумяць лясы, прырода радасцю адзета. Пэўна, прывольныя красы, і просіць света, болей света». Ён пісаў пра тое, што сапраўды гэтае свята, яно светлае, яно прыносіць святло. Святло там, дзе ёсць цемра, і там, дзе была цемра доўгія гады. Таксама тут варта прыгадаць, што свята Пасхі, яно мае больш даўнюю гісторыю. Яно звязана з тым, што у Егіпце адбыўся выхад народу ізраільскага з Егіпту, які ўвайшоў у зямлю абяцаную. І гэта таксама уваход народу у зямлю абяцаную, яно і ёсць сутнасцю Пасхі. Гэта выйсце і уваходжанне ў зямлю абяцаную. І тут, конечно, для нашых паэтаў гэта было таксама вельмі важна. Ён пісаў Хведар Чарнышевіч: «Браты, запейма песню волі, даволі здзеку, гора, слёз. Чакайма шчасця і лепшай долі. Христос уваскрос! Христос уваскрос!» Гэта такая падзея, якая адбылася ў народзе ізраільскім, тым, што ён выйшаў, і тым, што ён здабыў лепшую долю, гэта натхняла таксама і нашых паэтаў 100 гадоў, 115 гадоў таму. І тут, канешне, важна прыгадаць яшчэ ад нашага галоўнага, напэўна, песняра пачатку 20 стагоддзя, а можа і ўсёй нашай літаратуры, Янку Купалу. У Янкі Купалы ёсць некалькі вершаў пра уваскрасенне Ісуса Хрыста. Адзін з іх быў напісаны ў 1913 годзе. Трэба прыгадаць, што і сам псеўданім Янкі Купал, ён такі хрысціянскі. Янка Купала, калі з царкоўна-славянскай, то гэта Ян Хрысціцель. Ян Хрысціцель, які ахрысціў Ісуса Хрыста, які ішоў перад Ісусам Хрыстом, які казаў, што прастуйце шлях Господу, рыхтуйце дарогі, выпраўляйце крывізны, якія ёсць у вашым жыцці. І Янка Купала, ён быў чалавекам, які ўзяў сабе такі псеўданім, і ён гукаў, як ён сам пісаў, да народу, каб народ звярнуў увагу на сваю гісторыю і на волю Божую для свайго лёсу. Ён піша у вершы. Верш таксама называецца «Христос воскрос». «Христос воскрос, усюды радасць, усё глядзяць, смялей, святлей. Вялікі мучанік, здаецца, абняў усіх ласкаю сваей. Христос воскрос, неугамонна, плыве па нівах, пушчах клік. Плыве адна святая думка, з канца ў канец, як свет вялік. Христос воскрос, пяе сялянін сваёй убогою раднёй, забыўшы песні аб прадвесні, забыўшы ўсё, усёй душой. Христос воскрос, пяе сіротка, слуга таптаная людзьмі, пяе ў чужыне падарожны, забыты бліжнімі сваймі. Христос воскрос, пяюць і тыя, Хрыста забыўшыя сыны, хто ўціхамоўку ладзяць сеткі для нашай беднай стараны. Христос воскрос, к табе, у Божа. І я ў дзень гэты думкі шлю. Хай Беларусь, моя старонка, уваскрэсне к лепшаму жыццю. Такі верш напісаў Янка Купала. Ён быў апублікаваны ў часопісе «Маладая Беларусь». Сімвалам маладой Беларусі было менавіта ўваскрасенне Ісуса Хрыста. Уваскрасенне, якое дало сілы тым пакаленням, якое называюцца адраджэнскім пакаленнем пачатку 20 стагоддзя, якое давала сілы хрысціянам, якое давала сілы людзям добрай волі. І гэтыя словы, яны актуальныя для нас.
Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Са святам усіх, з Вялікаднем. Хай будзе Божае дабраславенне над усім нашым краем у гэты час і ў будучыні. Са святам!